ў разнос чыноўнікам, і не было б у гэтым нічога надзвычайнага, калі б не галіна, за якую ён лаяў падначаленых, а менавіта за пераапрацоўванне смецця. Маўляў, недасканалая сістэма, якая яшчэ і працуе не на поўніцу. Вядома ж, казаў ён гэта не праз клопат за экалогію, а праз тое, што губляе грошы на другасных ресурсах. Миллиарды рублей теряем, закапываем в этот мусор. Незадаволенасць Лукашэнкі выклікала сістэма выходжання з адкідамі. Маўляў, палігоны запоўненыя, а заводы для перапрацоўвання размешчаны лагістычна невыгадна. Другасную сыравіну трэба везці дзесяткі кіламетраў. Кому такие заводы нужны? Наракаў і на ўзровень сартавання смецця сярод насельніцтва, а ў выніку і чыноўнікі не ведаюць, куды такія адкіды скіроўваць. У нас нет нефти и газа, я уже об этом говорил. Первичных ископаемых, как вы их называете. Но возобновляемые вторичные ресурсы – это наше золото. Летась аператар другасных матэрыяльных рэсурсаў справаздачыўся, што за 9 месяцаў гадавы план у нарыхтоўлі быў выкананы амаль на 77%. Аднак узровень выкарыстання цвёрда-камунальных адкідаў сягнуў толькі 38%. Цяпер жа чыноўнікі абяцаюць, што паводле дзяржаўнай стратэгіі абыходжання з адкідамі здолеюць дасягнуць 90% выкарыстання. Аднак амбітныя мэты змогуць ажыццявіць бліжэй да 2040 года. Сколько правительств сменится еще, и президентов в том числе. Такі тэрмін Лукашэнкі не задаволіў. Маўляў, 15 гадоў задоўга. Да таго ж прыгадаў, 11 гадоў таму яму абяцалі наладзіць сістэму абыходжання з адкідамі. Вот будем бороться мы с этими отходами. Конечно, эти сроки не подходят. Это же наши ресурсы. И это та грязь, которая засоряет природу. Так надо эту грязь взять, переработать и сделать ресурсами. Асаблівую увагу ў гэтым пытанні узурпатар звярнуў на неўлічаныя карысныя рэсурсы ў прамысловасці, якія проста захоўваюцца, а не ідуць на другаснае выкарыстанне. У нашай студыі ўжо з'явіўся Сергей Бесараб, хімік і папулярызатар навукі. Спадар Сергей, добрый вечар. Дзякуй, што прыйшлі да нас у студыю. Давайце спачатку разбярэмся, як зараз сёння выглядае этапы перапрацоўкі смецця ў Беларусі, наколькі яны эфектыўныя гэтыя працэсы. Ну, зараз, в прынцыпе, эфектыўнасць беларускай перапрацоўкі смецця за апошнія дзесяцігоддзі не асабліва змяняецца. Яна знаходзіцца дзесьці там на ўзроўні афрыканскіх краін ці, можа, краін Паўднёвай Амерыкі. То бок, у параўнанні з перапрацоўкай, з тэмпамі перапрацоўкі, якія існуюць у Еўропе, Беларусі тут пазайздросціць немагчыма. Вось. На сённяшні дзень прыкладна 60% усяго вось гэтых адкідаў яны закопваюцца на палігонах. Пры гэтым агулам толькі менш за 10% другаснай сыравіны дастаецца як бы з гэтых выкідаў. І дзесьці каля паловы, меншая палова насельніцтва займаецца сартаваннем менавіта смецця. Вот таким. Это у тым ліку, што не навязаная гэтая культура беларусам сегрэгацыі смецця? Так, магчыма, не навязана. Па-першае, па-другое, ёсць такая канцэпцыя адкладзеная ўзнагарода. Пра яе яшчэ казаў эканаміст Адам Сміт калісьці вельмі даўно. Да? І вось гэта адкладзеная ўзнагарода, тое, што ты сёння церпіш ці ўкладаеш у нешта, каб заўтра атрымаць узнагароду, ён як бы лічыў, што гэта прызнак сталення нацыі, сталасці нацыі. Да? І яна у тым ліку звязана з экалагічным мысленнем, так бы казаць. Вось беларусаў, якія жывуць менавіта сённяшнім днём, казаць пра нейкае фармаванне экалагічнага мыслення ў прынцыпе немагчыма. Ну і ўсё адно выцякае з іншага. Таму беларусы, у гэтым прыкладзе вось мая маці, напрыклад, яна ўвесь час сартавала смецце і гэтым выклікала, яна ведала тыпы ўсе пластыкаў, яна як бы іх сартавала дакладна. І яна выклікала нейкія посмешкі, здзекі у суседзяў, як бы яны не разумелі, навошта ты гэта робіш, навошта ты губляеш гэта час на гэта. І гэта вельмі ілюстратыўная сітуацыя. У параўнанні з іншымі краінамі, напрыклад, у той жа Швейцарыі, там, дзе больш за 16 тысяч перапрацоўчых пунктаў і амаль усё насельніцтва сартуе смецце. А тыя, хто не сартуе, іх могуць нават пакараць? Іх караюць грашовым штрафам, велізарнымі, як бы. І ў Швейцарыі вось вельмі такі эталонны. Швейцарыя, дарэчы, яна параўнальна па размерам і па насельніцтву з Беларусю, але яна знаходзіцца проста на іншым краю света. гэтага перапрацоўкі смецця. І такіх прыкладаў шмат невялічкіх краін, тая ж Аўстрыя, напрыклад, ці Паўднёвая Карэя.
Беларусь у гэтым сэнсе адстае, ну, афрыканская краіна, в прынцыпе. А наколькі фінансава можа быць выгадна в прынцыпе гэтыя працэсы вось для эканомікі? Я ўжо не кажу пра экалогію, канешне ж. Ну, глядзіце, з кропкі гледжання хіміка няма ніякага смецця. Ёсць сыравіна, такая ж, напрыклад, то бок смецця гэта як руда нейкая. І тое, што мы можам адтуль дастаць, карыснае для нас, залежыць, па-першае, ад нашага ўзроўня тэхналагічнага, па-другое, ад тых тэхналогій, якія ў нас маюцца. То бок гэта проста сыравіна. У 60-х годах прыкладна мінулага стагоддзя брытанскі эканаміст Кеннет Болдер прапанаваў канцэпцыю цыркулярнай эканомікі. То бок зараз мы, умоўна кажучы, назіраем, жывём у канцэпцыі лінейнай эканомікі. Калі мы нешта ўзялі, выкарысталі, выкінулі. Цыркулярная эканоміка гэта менавіта калі мы нешта ўзялі, перапрацавалі і пусцілі яго ізноў у працу. Вось. І цывілізаваныя краіны яны імкнуцца. Вось у гэтым сэнсе Уэльс ёсць такая краіна, якая знаходзіцца там паміж Брытаніяй і Англіяй і Ірландыяй паўночнай. І вось у іх у планах дзяржаўных 2050 года поўнасцю перайсці на замкнуты цыкл і стаць эталонам вось гэтай цыркулярнай эканомікі. То бок 100% адкідаў перапрацоўваць. Вось. Беларус, ну, гэта смешна нават пра гэта казаць, хаця Вельмі мала людзей ведаюць пра гэта, тым не менш сустракаліся мне людзі, у тым ліку ў СМІ, якія распавядалі, што фактычна не выкідваюць нічога, так? Выкарыстоўваюць там нейкую аднаразовую посуд, заўсёды маюць з сабой нейкія кантэйнеры. Вось гэты падыход, спадар Сергей, наколькі ён беларусам можа быць блізкі, што трэба асэнсаваць людзям у першую чаргу? Ну, беларусы гэта еўрапейцы. Для мяне беларусы гэта еўрапейцы. І тое, што маскоўскія вось гэтыя нейкія элементы з'явіліся Масковіі у свядомасці людзей, для мяне гэта хутчэй анамалія. Таму я думаю, што еўрапейскія канцэпцыі, еўрапейскія падыходы беларусы з радасцю прынялі. Таму што шмат такіх людзей, як мая маці, якія сапраўды свядомыя, якія думаюць пра тое, што яны пакінуць сваім нашчадкам. Заўтра, што яны пакінуць унукам. І сартаванне смецця, перапрацоўка гэта менавіта іх уклад у будучыню сваіх унукаў. Такіх шмат людзей. Вось. Таму галоўнае, канешне, каб нехта сказаў, што гэта патрэбна, і я не ведаю, стымуляваў на пачатку стымуляваў невялікімі, напрыклад, тымі сумамі. Вось як у Нямецчыне ёсць канцэпцыя пфунт, пра якую ўжо і тыктокі здымаюць, і жарты нейкія пра тое, што немцы там як бы яны проста всюды шукаюць гэтыя бутэлькі, каб як бы здаць і атрымаць за іх там нейкія цэнты. Да? Адмыслова аўтаматы стаяць. Так. Ну і Польшы вось уводзіцца такая сістэма, як бы ў Літве яна працуе, гэта другасная тара. Ну, можна было б зрабіць гэта і ў Беларусі. Але Спадар Сергей, яшчэ адна як бы частка нашай размовы. Уже неаднаразова гаварылі пра тое, што здабываць непасрэдна з глебы рэдказямельныя металы ў Беларусі вельмі цяжка і камерцыйна, ў прынцыпе, невыгадна. І тут улады зноўку звярнулі ўвагу на адкіды гомельскага хімічнага камбінату. Чаму менавіта там можна сапраўды мець нейкую фінансавую выгаду вось з гэтых адкідаў? Ну, глядзіце, яны ж не слухаюць сваіх, няма прарокаў у сваёй айчыне. Да? Мы казалі, я даваў шмат каментароў незалежным ЗМІ пра тое, што калісьці ў Беларусі навукоўцы займаліся распрацоўкай вось это канцэнтрата рэдказямельных элементаў. Гэтыя людзі былі проста знішчаныя, раздушаныя бюрократычнай машынай акадэміі. Ніхто пра гэта не ведаў. І зараз, калі расейцы сказалі, што, аказваецца, у нас фасфарытныя адкіды, мы можам з іх выцягваць рэдказямельныя элементы, якія каштуюць грошай, прачнуліся, да? Прачнулася акадэмія, міністэрства прыродных рэсурсаў, то зашавялілася ўлада. Вось. А на самой справе, ну, звычайная фасфарытная руда, умоўна кажучы, яна заўсёды садзержыць, утрымлівае значную частку гэтых рэдказемаў, і яны выдзяляюцца, гэтыя тэхналогіі, в прынцыпе, ну, у акадэміі нават распрацоўваліся, там з іёнаабменнымі смоламі, гэты працэс вядомы. Яны недарагія маюць быць. Ну, залежыць, дарэчы, ад руды. Там як бы вельмі шмат анамалій. Мала хто ведае, але гомельскія вось гэтыя адкіды, там ёсць нават пятна радыактыўныя анамаліі. Да? То бок агулам гэта, канешне, горы гэтыя, яны маюць звычайны фон, але ёсць анамаліі радыактыўныя за кошт торыя. То бок там ёсць нават торый, там весь спектр цікавых такіх рэдказемаў, і тут, канешне, трэба глядзець. Ну, агулам там жа велізарная колькасць, я не ведаю, колькі тых десяткаў тысяч тонн, вот. Але трэба глядзець, ну, я думаю, што як менш, у гомельскіх не менш канцэнтрацыя, чым у расейскіх. То бок для арыентыры можам браць, бо сыравіна для Гомеля, яна ўся ідзе з Расіі.
Вось гэта патрэбна разумець. Ну так, і, дарэчы, наконт Расіі яшчэ ж адно пытанне: перапрацоўка ядравага паліва. Толькі што згодна з дамовай мы маем гэтыя адкіды потым вернуць Расіі, яна ўжо спраўдзіць, што там можна ўзяць з гэтых. Як гэта магло б выглядаць насамрэч у будучыні? Ну, вы памятаеце, мабыць, быў такі элемент, калі Лукашенко, там нейкі яго спіч быў чарговы, і ён сказаў, што ядернае паліва гэта як бы каштоўнасць неверагодная. Ён, дарэчы, быў праў. Таму што расейцы, яны вось забіраюць адпрацаванае ядернае паліва, там таксама вельмі шмат тых жа рэдказямельных элементаў, пра што я Радыё Свабодзе казаў, як бы плутонія у той же час. Вось яны гэта ўсё забіраюць, і Беларусі звяртаюць. Весь сэнс перапрацоўкі ядернага паліва ў Расіі гэта тое, што яно сціскаецца ў аб'ёме, па-першае, і з яго дастаюць усё каштоўнае, аддаюць абсалютнае смецце, якое будзе фаніць там паўтысячагоддзя, каб Беларусь яго захоўвала. Таму што ні адна краіна света яна не захоўвае чужыя адкіды. Калі звязаліся з АЭС, павінны разумець, што паліва адпрацаванае будзе захоўвацца толькі ў вас. Вось. Таму як бы, Расія лагічна, яны сваімі займаюцца тэхналогіямі, вось гэтымі замкнутым цыклам, і так званае камбінаванае ремікс паліва, для гэтага, якое таксама выкарыстоўваецца ў вельмі прасунутых рэактарах расійскіх. Беларусь гэта проста крыніца дадатковая для Расіі прыбытку. Калі яшчэ ўзяць на прыкладзе іншых краінаў і вярнуцца вось да рэдказямельных ўсё ж такі металаў, Украіна зараз падпісала дамову са Злучанымі Штатамі. Наколькі там прасцей будзе дабываць вось гэтыя металы? Я думаю, там ніякіх праблем не будзе. Тут справа ў тым, што падчас кіравання Лукашенка геалагічная служба ўкраіны была поўнасцю знішчана. То бок украінцам гэта і з кропкі гледжання нацыянальных інтарэсаў цікава, і з кропкі гледжання ўзаемадзеяння з ЗША. То бок амерыканцы перавязуць туды свае тэхналогіі, геалагічныя веды, геалагічнае нейкае всталяванне, яны будуць даследаваць, і украінцы даведаюцца больш. Таму што ўсе дадзеныя наконт рэдказемаў, дарэчы, торыевай групы, в асноўным, там торыевыя пяскі, вось гэтыя, яны таксама звязаныя з распрацоўкамі сівых там нейкіх 70-х СССР. Нічога новага ў краіне не даследавалася. І амерыканцы менавіта, уклаўшы вось свае тэхналогіі, можа і штосьці новае знойдуць. То бок украінцы зацікаўлены, і ў гэтым ёсць сэнс, на мой погляд. Што ж, абавязкова, канешне, будзе цікава паглядзець, як будуць развівацца гэтыя пошукі. Дзякую вам вялікі за цікавую размову. Сергей Бесараб, хімік і папулярызатар навукі, быў у нашай студыі.